Нангагва назвал Лукашенку своим молодшим братом. Поэтому, смотря на вас, господин президент, я вижу вас своего молодого брата. Лукашенко пообещал канчаткова вырашить питание с Витебской областью. Мы должны в следующей пятилетке окончательно решить вопрос по Витебской области. Лукашенко атрымаў падарунак княжацкі меч, дзе яго параўналі з князем Ущеславам Чарадзеем. Як падставіўся міліцыянт Прыстаўка? Улады пераймаюць досвед Ціхановскай, а прыхільнікі молюцца за Лукашенку ці на Лукашенку. Любим его, любим и ценим, и Богу молимся. Вітаем, сябры! Падзей вельмі шмат, таму спынімся толькі на некаторых з іх. Пачынаем. Лукашенко паляцеў у Азербайджан на саміт па барацьбе са змяненнем клімату. Там ён сустрэўся з гаспадаром мерапрыемства Ільхамам Аліевым, павячэрыў з прэзідэнтам Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Пра вячэру шмат не паведамляецца. Відаць, там Лукашенко ўтрасаў асабістыя пытанні. Гледзячы на колькасць удзельнікаў, дужа яна нагадвала тайную вячэру. Праўда, тут за сталом сабраліся людзі, якім да святасці вельмі далёка. Зато вячэра была сапраўды таямнічай. А ўжо на наступны дзень Лукашенко сустрэўся са сваім афрыканскім сябрам, кіраўніком Зімбабве Нангагвам, з якімі яны нагаварылі адзін аднаму кучу кампліментаў. Мне 82 года. брата. Поэтому, смотря на вас, господин президент, я вижу вас своего молодого брата. Да, спасибо, но тем не менее мы собираемся с вами еще жить, и не один год, и нам предстоит немало сделать. Так, па гадах Лукашенка яшчэ малады, а вось стаж кіравання ў яго куды большы. Бо Эмерсон Нангагва кіруе краінай толькі 7 гадоў, а Лукашенка ўжо перагнаў па стажу папярэдняга кіраўніка Зімбабве Роберта Мугабе, які кіраваў 30 гадоў. Так што двум дыктатарам яшчэ ёсць куды імкнуцца. На жаль. Не паспеў 8 лістапада Лукашенка ступіць з верталёта на полацкую зямлю, як адразу распачаў перадвыбарчую кампанію. Найперш ён вырашыў адчыхвосціць сваіх чыноўнікаў за дрэнную працу ў Витебской области. Ну что будем делать в Витебской области? Александр Иванович, кормов заготовили. Да не надо, это не ищите, что вы что-то хорошо сделали. Корма и прочее, что будем делать с областью? Некалі Лукашенко казаў, што беларуская мова бедная, але вось расейская яму не хапіла, каб ацаніць працу сваіх прызначэнцаў. Работает Витебская область не для праздника сказано «из рук вон плохо». Или называется в деревне «абы з рук». Узбілись вы, як у народе кажуть, на якія-то площади кукурузы. Але ж хто гэтых чыноўнікаў прызначаў, як не ён сам? 30гадоваму не хапіла, каб падняць вобласць, зато і ў наступныя 5 усё атрымаецца. Хотим мы этого или нет, но исходя из нашего опыта, мы должны в следующей пятилетке окончательно решить вопрос по Витебской области. Гучыць неяк трывожна. Дужа ж гэта нагадвае канчатковае вырашэнне габрэйскага пытання ў гітлераўскай Нямецчыне. За гады кіравання Лукашэнкам насельніцтва вобласці скарацілася на 300 000 чалавек, ці на цэлы горад памерам амаль з Віцебск. Калі так пойдзе і далей, то хутка зусім не будзе каму працаваць. Але віцебскае начальство не лыкам шытае і не пальцам роблена. Там вынайшлі, як дагадзіць Лукашэнку. На дажынках кіраўнік Віцебскай вобласці Александр Суботин уручыў ему княжескі меч, реплику меча Ущеслава Чарадзея. И самым легендарным выдающимся правителем этого княжества был Всеслав Чародей. Он правил 55 лет. Это, видать, намек Лукашенку, что ему еще кировать и кировать. Мы решили преподнести вам подарок, атрибуты реально княжеской власти, кому как не вам, используя преемственность поколений, иметь вот этот вот символичный подарок для защиты, для укрепления нашей страны. Лукашенку падарунак спадабаўся, і ён намёк зразумеў. Меч подарили специально, потому что за меч же платить надо. Праўда, з іншага боку, Ущеслаў Чарадзей памёр у 71гадовым узросце. Можа, это такі тонкі намёк Лукашенку ад віцебскага начальства, што пара адпраўляцца на сустрэчу з князем?
На пачатку сваёй прамовы на дажынках Лукашенко адзначыў, што ў Полацку варта пабыць кожнаму беларусу. В нашем прекрасном городе-музее, где каждый камень дышит историей, надо побывать хотя бы раз в жизни каждому белорусу. І тут он мае рацыю. У сваёй прамове ён яшчэ раз звярнуў увагу, што над сферай турызму трэба працаваць, бо яго патэнцыял яшчэ не раскрыты. Нужно открыть миру, по-настоящему открыть Брославские озера, верховые болота Ельни, лечебные грязи, минеральные воды, равно как Софийский собор, Спасо-Ефросиньевскую обитель и другие уникальные памятники. Да чаго я гэта кажу? Бо нават у дзяржаўных структурах працуюць людзі, якія ні халеры не ведаюць і не могуць адрозніць Полацк ад Віцебску. Вось Расонская раёнка друкуе праграму дажынак, а на карцінцы зусім не Полацк. Але ж это суседні з Расонамі райцэнтр, як не ведаць? Я разумею логіку супрацоўніка газеты. Ён набраў у пошукавік Гугла слова «Полацк», і адной з першых там выскаквае менавіта эта карцінка. Яна стаіць у анонсе экскурсіі ў Полацк на сайце санаторыя Лясныя азёры, што месціцца таксама ў суседнім раёне з Полацкам, у Шацкім. Мала таго, там чытаецца надпіс «Віцебск», але супрацоўнікаў санаторыя это не бянтэжыць. А такі Полацк на сайце Магілёўскага аўтапарку. Цікава, куды ён павязе турыстаў? У сапраўдны Полацк ці ў той, што на карцінцы? Лукашенко мае рацыю. Тут варта пабываць кожнаму беларусу, а найперш кожнаму чыноўніку, каб маглі адрозніць Полацк ад абласнога цэнтра. Шаноўныя сябры, дапамажыце нам у распаўсюджванні беларускамоўнага відэакантэнту. Калі для вас это бяспечна, падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. А мы працягваем. Вернемся ў Віцебск. Там адмін тэлеграм-каналу віцебскіх карнікаў выпадкова засвяціў свой твар. Відаць, нехта невядомы настойліва шаптаў. Открой личка, а? Праўда, яму хапіла толькі долі секунды, каб зразумеў, што зрабіў не той і хутченька кружочак выдаліў. Хто гэта? Да никто! Гэтым ніхто аказаўся, як высветліла наша Ніва, 33-гадовы міліцыянт Андрэй Прыстаўка. Некалі ён працаваў у першамайскім пастарунку Віцебску, а потым падаўся ў рады губазікаўцаў, ці дакладней лукашэнкаўскіх карнікаў. У 2020 годзе ён зрабіў данос на жанчыну з бела-чырвона-белым сцягам, якая адна выказала свой пратэст супраць забойства Рамана Бондарэнкі. Відаць, начальства это залічыла і перавяла службіста міліцыянта ў рады карнікаў рэжыму. Цікава, як ацэніць начальства гэту памылку міліцыянта. Тым часам у Віцебску ў экстранным парадку рассяляюць школу. У Віцебскім гарвыканкаме паведамілі, што ў сярэдняй школе нумар 10 выяўлена неабходнасць дадатковага абследавання кроквеннай сістэмы і перакрыццяў будынка. На час гэта абследавання школьнікаў пераводзяць на вучобу ў суседнія школы. Цікава, а летам это нельга было ўбачыць? Дарэчы, школа пабудаваная ў 1937 годзе, калі адбываўся самы пік сталінскіх рэпрэсій. У гэтым жа годзе ў Віцебску была пабудаваная яшчэ адна школа, школа нумар 15, якая пасля стала гімназіяй нумар 1. Там за 2 тыдні да гэтага з'явіліся трэшчыны ў сценах, і вучням перавялі ў суседнія школы. Відаць, гэта і прымусіла чыноўнікаў звярнуць увагу і на 10-ю школу. Вось так сталінскія будынкі даюць трэшчыны. Можа, і рэжым неўзабаве іх дасць. А пакуль рэжым працуе без выходных. У будныя дні суды не спраўляюцца з аб'ёмамі спраў. У нядзелю на Віцебшчыне за экстрэмізм судзілі як мінімум 4 чалавек. Сярод тых, каго судзілі, быў ляснічы Лепельскага лясгаса Віталь Вонсік, імя якога ў свой час было занесена на дошку гонару Чашніцкага раёна. Адкуль у мірнай Беларусі столькі экстрэмістаў? Хто іх напладзіў? Відаць, хутка ў экстрэмісты запішуць усіх, хто не сцеліцца перад начальствам. У Віцебскім раёне жыхар вёскі Шэвіна скардзіцца, што з могілак не вывозяць смецце. Відэо он даслаў у рэдакцыю гарадского портала. Кладбище в деревне Шевино. Сделали контейнеры для мусора. Но я бы не сказал, что это мусор с кладбища, который собран. Здесь вот вообще что-то у нас полили мусор этот. Короче, ужасное состояние. Хто накідаў столькі смецця? Відаць, нябожчыкі і накідалі. Таму і трэба іх асудзіць.
Досвед у генерального лукашэнкаўскага прокурора ўжо маецца. Вось толькі нельга нябожчыкаў прымусіць прыбраць тое смецце. А шкада. Дарэчы, некалі за Шэвіна судзілі і нас з калегай. Праўда, мы бутэлек і іншае смецце не кідалі, а знялі рэпартаж, як жыхары вёскі адмаўляліся галасаваць на выбарах за тое, што кіраўніцтва санаторыя Лётцы перакрыла ім дарогу. Міліцыянты, вядома ж, аператыўна разабраліся і пакаралі журналістаў за тое, што распавялі пра эту праблему. Можа, і зараз улады таксама так разбяруцца і пакараюць таго, хто звярнуў увагу на праблему. Вельмі не хацелася б. У Беларусі распачаўся збор подпісаў за кандыдата ў прэзідэнты Беларусі. Дакладней, з аднаго кандыдата. Чыноўнікі зрабілі належныя вывады з 2020 года і зараз малпуюць кампанію Святланы Ціханаўскай. У глыбокім нават сталі на тое самае месца, дзе праходзіў збор подпісаў з альтэрнатыўнага кандыдата. Ствараюцца чэргі з людзей, каб было бачна, што іх шмат. Нават высокае начальства падпісваецца не ў сябе ў цёплым кабінеце, а на вуліцы разам з народам. Прычым не толькі цяперашняе, але і былое. Вядома ж, былы глыбоцкі ідэолаг Міхаіл Чарапкоўскі мусіць паказаць прыклад. Улічваючы колькасць сябраў ініцыятыўнай групы Лукашэнкі і адміністрацыйны рэсурс, за яго будзе сабрана не 100 000 і нават не мільён тых подпісаў. Магчыма, што падпішуць усіх выбарцаў, а вось астатнія кандыдаты подпісаў не збяруць. Праўда, ініцыятыўная група Лукашэнкі з імі падзеліцца тымі подпісамі. Вядома, толькі з тымі, каго палічыць патрэбным зарэгістраваць. А гэта відэа з горак вартае таго, каб паглядзець яго цалкам. Мяне зацікавіла, для чаго там збоку сядзіць мужик. А вы як думаеце? Мы ставим подпись за поддержку своего Александра Григорьевича Лукашенко. Ура! Он нас вывел люди с 90-х лихих. Дал жизнь, дал нам жизнь, хлеб дал, нам все дал яду. Все, ура! Только за него люди голосуйте! Голосуйте, чтоб не было войны! Только за него надо держаться, за нашего батьку, за Лукашенко. Это жизнь наша, так оно и есть. Все, люди, держитесь за его. Только мы выжили ради него, что он нас держал в 90 лихих, открыл сады, школы, все дал нам в жизнь, все дал нам, все есть у нас, все у нас в жизни есть. Спасибо ему за это, что он у нас такой есть. Любим его, любим и ценим, и Богу молимся только за него, чтобы он был у нас. Як кажуць, абняць і плакаць. Хаця абдымаць неяк не хочацца. На этом у нас усё. Пра што не паспелі, распавядзём у чацвер. Жывая Беларусь! Слава Украіне!